Прыватнае дрэваперапрацоўчае прадпрыемства ў Ельску адкрылось 2 гады таму і за гэты час значна прырасло ў магутнасцях. Дзякуючы падтрымцы дзяржавы мясцовы бізнес расквітнеў і павялічыў працоўныя месцы з 10 до 23 чалавек. І гэта толькі пачатак. С первого дня на производстве работа очень нравится, устраивает. Проходит модернизация, как вы видите, объемы серьезные, люди заинтересованы, приходят к нам и хотят работать. Пашырыць штат дазволіла новая лінія абсталявання, якую запусцілі ў рамках ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект» у снежні мінулага года. Абсталяванне максімальна аўтаматызавана і робіць працу зручней, а яшчэ дазваляе кратна павялічыць якасць матэрыялу, аб'ём экспорту драўніны і выручку. Мы пилили до того, как запустить линию 500-600 кубов в месяц. Сейчас мы выходим уже на 1200 кубов, и то мы в тестовом режиме пилим. Я думаю, в феврале месяце мы выйдем на объем 1700-2000 кубов, а когда уже добавим еще ночные смены, то мы выйдем 2500-3000 кубов. То есть разница будет в 4-5 раз по объему пиломатериала. Наступное прыватнае прадпрыемства выпускае мэблю з масіва альхі, дровы для насельніцтва і брыкеты. На тэрыторыі Ельшчыны кампанія працуе 12 гадоў і ўваходзіць у топ мацнейшых. Зараз тут актыўна займаюцца як мадэрнізацыяй вытворчасці, так і паляпшэннем умоў для работников. Сначала был подсобным рабочим, потом обучили меня уже, получается, на 2-й разряд, 4-й. На данный момент я работаю по 6-му разряду. Нравится график работы, нравится отношение персонала относительно руководящего состава. За последние 2 года на производстве все изменилось, все. Начиная от механического участка и заканчивая покрасочной камерой. Обновились у нас много новых станков. Большими шагами идем вперед. Прадпрыемства ў асноўным працуе на беларускі рынок. У планах пашырыць номенклатуру прадукцыі, павялічыць яе продажы і канкурентаздольнасць. В предыдущем году, 25-м, мы приобрели новый токарный станок. Также мы сделали очень большую работу, построили систему аспирации в цеху, что позволило, скажем, улучшить условия труда работников. Хотим объемы производства сохранить хотя бы, те, которые у нас сейчас существующие есть, да? Немножко добавить в продажах. З тэхналогіяй вытворчасці азнаёміўся старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко падчас паездкі ў Ельскі раён. Губернатар наведаў цэхі і абмеркаваў з кіраўніцтвам прадпрыемства пытанні пастаўкі драўніны і рацыянальнае выкарыстанне плошчаў. Алеся Заяц, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».